Конституция 1994 года была спрэчнай нават у 1994 годзе. Зараз на календары 2025. Самы галоўны недахоп і мінус Конституцыі 1994 года – гэта прэзідэнцкая форма кіравання. Калі прэзідэнт і кіраўнік дзяржавы, і кіраўнік выканаўчай улады. Два ў адным – гэта канцэнтрацыя не толькі вялікіх паўнамоцтваў у адным кабінеце, але і спакуса кантраляваць і заканадаўчую, і судовую улады. Спакуса мець татальны кантроль над усім і кожным. Гэта не тэарэтычныя разважанні, гэта наш з вамі 30гадовы балючы досвед. І тут пытанне, што рабіць зараз у такой сітуацыі? Ёсць не толькі адказ, але і завершанае справадзеянне. Мы падрыхтавалі праект Канстытуцыі Новай Беларусі. Толькі ў 22-23 годах атрымалі больш за 2000 паправак ад беларускіх грамадзянаў. І кожная была разгледжана. Мы разам зрабілі фантастычна важную справу. Праект Канстытуцыі Новай Беларусі ясны, зразумелы адказ на пытанне, якое гучыць усё часцей. А якую Беларусь прапаноўваеце вы? Чым яна адрозніваецца ад таго, што ёсць зараз? Праект Канстытуцыі Новай Беларусі – гэта парламенцкая сістэма кіравання, у якой ёсць інстытут прэзідэнта, але выключна як механізм супрацьвагаў і стрымлівання. Праект Канстытуцыі Новай Беларусі – гэта прывіўка ад дыктатуры і палітыкаў хворых на ўлады. Галоўны ў праекце Канстытуцыі – гэта грамадзянін, чалавек, асоба. 1/3 тэксту – гэта правы і свабоды беларусаў. Чалавеку, сям'і, грамадству патрэбны прагназуемасць і ўпэўненасць у заўтрашнім дні. Вось чаму важна мець праект Канстытуцыі і пакет рэформаў ужо зараз і цяпер. У нас не будзе часу пачынаць доўгія дыскусіі з нуля. Мы і так спазняемся на дзесяцігоддзі. Беларусь і яе грамадзяне заслугоўваюць лепшага.